Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. А сёння абмеркаванне надзённых тэмаў і падзеяў мы працягнем з аналітыкам Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Вадзімам Мажэйкам. Добрый дзень, спадар Вадзім. Зміцер, прывітанне. Мы дамаўляліся абмеркаваць найперш вось так прайсціся па вашай калонцы ці артыкулу, якім вы прааналізавалі сёлетняе святкаванне 9 траўня, дня перамогі ў другой сусветнай вайне. Але я тут яшчэ цікавую такую паглядзеў матэрыялы, звязаныя з новым даследаваннем індэкса ідэнтычнасці беларусаў. Але я так разумею, што гэтыя две тэмы ўсё ж такі звязаныя ці не? З чаго пачнем у такім выпадку? Ну, тэма, я мяркую, так ці іначай, тэма ідэнтычнасці ўвогуле, калі мы паступалі да яе вывучэння, мы разумелі, што вельмі важна было нейкі абшар акрэсліць, бо яна, конечно, амаль зусім так ці іначай звязаная. Але давай мы сюды пачнем у храналагічным парадку, як планавалі з 9 траўня і з усім, што здарылася з гэтым святам у гэтым годзе. А потым, калі застанецца час, можем яшчэ і пра індекс ідэнтычнасці, пра свае даследаванні заўсёды прыемна паразмаўляць. Ну што ж, давай тады сапраўды пачнем з 9 траўня. Чым адрознівалася сёлетняе святкаванне 9 траўня у нас у Беларусі ад папярэдніх святкаванняў? Мы ўжо і раней шмат казалі пра тое, што гэтае свята ператвараецца ў нейкі такі культ, кавалак, ці можа ўвогуле падмурак дзяржаўнай ідэалогіі. Але цяпер што? Ну, глядзі, сапраўды, мне здаецца, важна адрозніваць тое, што адбывалася на такім дзяржаўным чыноўніцкім узроўні, і тое, што адбывалася у людзей, у грамадства. Бо так, 9 мая, оно, безумоўна, ёсць такім ідэалагічным падмуркам, як нядаўна сам Лукашенко казаў пра скрэпы, нават ужо пераваючы расійскія наратывы, то сапраўды, гэта, конечно, далёка не арыгінальная рыса Лукашэнкі. Увогуле, дыктатары па ўсім свеце, яны любяць неяк апеляваць да гераічных продкаў, да іх сцясненняў, іх трагедый, які яны перажылі, як яны з гэтым гераічна змагаліся. Ну, а мы, так бы мовіць, як нашчадкі, мусім працягваць гэтую справу. І для Лукашэнкі тут спецыфіка бадай у тым, што за сваёй такой савецкасці, паколькі ён для сабе апрыёры адсякае ўсю гераічнасць, якая была да савецкіх часоў, умоўно кажучы, Лукашэнкі не прыходзіць у галаву весці сваю генеалогію, это не ведаю, ад Ягайла, ад Мендоўга і вось гэтым гнавецца. Але і сыходзячы з гэтага, конечно, гэты савецкі наратыў вайны, гэта фактычна такое асноўнае ды адзінае, што у Лукашэнкі ёсць, да чаго можна апеляваць. Ну і ён, конечно, класна ўпісваецца у лукашэнкаўскую логіку, бо тут ёсць і гераічныя дзеды, і сюды ж можна засунуць барацьбу з апазіцыяй, як з калабарантамі, яшчэ потым паговорым, як яны ўсё гэта ўвязваюць. І можна ўвязаць вось гэтае змаганне з захадам калектыўным, прытым, што вось можам, дарэчы, заўважыць, калі глядзім усе гэты афіцыёз вайсковы, то ён уяўляе так, што быццам вось мы, значыць, з Расіяй змагаліся супраць Европы. А ідэя ў тым, што там была Германія, а іншыя краіны, там та ж Францыя, гэта ўвогуле, ну, зрэшты, нашы паручнікі, то пра гэта, канечне, асабліва ніхто згадваць не хоча. Там, ўжо тым болей, калі казаць пра чыста вайскова таких сапраўдных авручнікаў, там пра Великобрытанію, пра США, ну тут, канечне, гэта ўзгадваць не попадае, гэта цяперашнія яны воры. І ў гэтым сэнсе, канечне, ўсе гэты наратыў, гэта не ушаноўванне памяці вайны такой, якой яна была не раз. А гэта нам просто выкарыстанне гістарычных фактаў пад некую сваю зручную тэму, якая дазваляе падмацоўваць тую палітычную канструкцыю, якую Лукашенко будаваў. І фактычна у гэтым не толькі было нешта новае, гэта працягвалася так ці іначай фактычна увесь срок існавання лукашэнкаўскай сістэмы, але што мяне ўразіла і што, мне здаецца, упершыню здарылася акурат масіўна так у гэтым годзе. Калі праціўнікі Лукашэнкі пачалі не грэбаваць усім гэтым наратывам, які, ну, зрэшты, досыць кантрольная, зразумелая, прынамсі, для мяне асабіста рэакцыя, а пачалі самі выкарыстоўваць яго. І калі фактычна выкарысталі тую самую рыторыку і сказалі, што гэта толькі гэта не яны нашчадкі пераможцаў, не, гэта мы грамадства нашчадкі пераможцаў, а яны ўладу фашысты.
І в гэтым сэнсе мне здаецца вельмі красамоўныя плакаты, які хадзіў па соцсетках, дзе было напісана «Перамаглі фашызм, пераможам і лукашызм». І вось гэта фактычна гэта такі абратны захоп наратыва, бо спачатку мы бачылі, як улада яшчэ савецкая, потым постсавецкая, фактычна скрала у грамадства, у ветэранаў, скрала іх гісторыю сапраўднай вайны, якая далёка не такая савецкая парадная, залакірованая, а сапраўдная, часам цяжкая, часам непрыемная. І спачатку гэтая праўда была ў грамадства дзяржавы скрадзеная і пратвораная ў гэты афіцыёз. А цяпер мы фактычна назіраем адваротны працэс, калі гэты афіцыёз абратна забіраюць сабе людзі і пачынаюць інтэрпрэтаваць гісторыю вайны ўжо на сваю карысць і прывязваць яе да сучасных палітычных падзеяў, толькі не на карысць уладзе, а наадварот супраць яе. Атрымліваецца такая сітуацыя, што улада ў чарговы раз вырашыла скарыстаць тэму вайны, тэму перамогі на сваю карысць, але сітуацыя палітычная сёння такая, што атрымалася, што акурат такі гэта выкарыстоўваецца супраць улады беларускім грамадствам. Менавіта, таму што ўлада фактычна смага справакавала гэтымі ўсімі надзвычайна жорсткімі рэпрэсіямі, якія мы бачылі ў жніўні. Вось чаму тады ў жніўні адразу фактычна ўсе, не згаворваючыся, пачалі параўноўваць дзеянні беларускіх сілавікоў з дзеяннямі фашыстаў падчас вайны. Нават не асабліва шукаючы нейкіх дакладных паралеляў, а проста сходзячы з таго, што фактычна вось дзеянні фашыстоўцаў, эсэсаўцаў гэта тое самае проста жахлівае, што ёсць у сучаснай беларускай памяці. Беларусі немагчыма масавай свядомасці апеляваць, там, не ведаю, да геноцида у Руанде і у Мьянме, про гэта не шмат людзей так нешта ведае. І таму Лукашенку не будуць масава там параўноўваць за полтвортам, мовна кажучы. Фактычна нават у беларускай культуры нават некага там абразіць яго, абазваць фашыстам, гэта просто адно з самых жорсткіх, што можна сабе ўявіць. І ў гэтым сэнсе беларускія сілавікі сваімі дзеяннямі яны самі гэта ўсё правакавалі. Я ўжо можна задаць нават нейкія гісторыі, памятаю, здаецца, з Гародні ці Теха, это была некая бабулька, якую забралі на маршы пенсіянераў, якая казала, што яна сядзела у выніку той жа турме, у якой яна сядзела ў 40-е гады. Конечно, вось такія гісторыі ствараюцца, улада, безумоўна, сама сабе просто робіць усё, каб яе з гэтымі фашысцкімі захопнікамі параўналі. І сыходзячы з гэтага, сапраўды народ пабачыў, што калі па тым баку фашысты, то мы пераможцы, тады свята перамогі наша свята. І гэта ўсё яшчэ, конечно, наклалася на ўвогуле цяперашнюю сітуацыю стомленасці, калі пад ціскам рэпрэсій людзям вельмі хацелася знайсці сабе нейкі глоток свежага паветра, нейкі матыў веры. І ў гэтым сэнсе, канешне, вось адсылка да гісторыі другой сусветнай, гэта псіхалагічна, в прынцыпе, зразумелая рэч, бо таксама там былі вельмі цяжкія часы. У 42-м годзе не было нагоды верыць у хуткую перамогу. І сапраўды шмат год спатрэбілася, але гэта вось вера ў тое, што народ зможа перамагчы фашызм, гэта вера людзей, канешне, шмат у чым яны потым проста пераносяць на сённяшнюю глебу. І з-за гэтага забіраюць сабе вось гэты наратыў свята, якое атрымоўваецца святам не праўладным, часам ужо супраць лукашэнкаўскім. Але адчуўшы вось што адбываецца гэты перахоп тэмы перамогі народам і выкарыстанне самой гэтай тэмы супраць улады, дзяржаўныя ідэолагі, я так разумею, спрабуюць і ўжо паспрабавалі і зараз працягваюць спрабаваць вярнуць гэта такім чынам, каб паказаць, што не, гэта не мы фашысты, гэта вы фашысты, і там под чырвона-белым сцягам памятаеце, як там беларусаў знішчалі. Мы, праўда, дакументаў ніякіх не маем, пацверджанняў не малі, мы ведаем, і такім чынам показваюць, што, ведаеш, як зараз рэагуюць людзі, што як бы нас прэсуюць, а фашысты ўсё адно мы. Так, і вось мы дальше зараз, калі ўжо Давід даводзіць да той дзяржаўнай логіку да абсурда, гэта вось апошняе выказванне Караніка, дзе ён казаў, што пад чырвона-зялёным сцягам там захоплівалі Берлін, тому што сцяг там быў прыняты толькі ў 50-е гады. Гэта, конечно, такая просто адсутнасць гістарычных ведаў, памножаная на такую чыноўніцкую постпраўду і ўяўленне, што б чыноўнік не сказаў, яго там дзяржаўныя медыі не змогуць ацёрнуць і паправіць, і з-за гэтага такое адчуванне ўседазволенасці. Фактычна, Лукашенко то давно жыве ў эпоху постпраўды і давно прывык, што можа казаць што заўгодна, і факт-чек для яго нібыта не існуе. Але, мне здаецца, два тут галоўных такіх наратыва, якія сапраўдныя ідэолагі пачалі хапацца.
Першае, гэта, канешне, цалкам такая звыклая рэч, гэта прасоўванне наратыва аб тым, што без чырвона-белы сцяг ёсць фашыстоўскі, і, адпаведна, тыя, хто сёння пратэстуюць, гэта быццам нашчадкі калабарантаў. Ну, па шчырасці, гэта далёка не новая думка. Дарэчы, зноў-такі базуецца на тым жа, што я казаў, што абзываць кагосьці фашыстам гэта самае горшае, што можна Беларусі прыдумаць. Бо улада не можа прыдумаць нічога такога, што можна было б горы сказаць пра сваіх апанентаў, як той, што айны фашыст. І адсюль гэта шчаплянне да сцяга і спроба з усёй ваеннай гісторыі нейкія выхапіць толькі асобныя моманты і за гэтага выявіць быццам бы значыцца усе спецпратэстуе, гэта яны ёсць нашчадкі, там не ведаю, сапраўды гуляйтаў. Я памятаю яшчэ, калі яшчэ былі ліберальныя часы, калі магчыма было ў студыі дзяржаўнага тэлебачання там мне сустракацца з рознымі правладнымі дзеячамі, так я памятаю, здаецца, ці то камуніст Атаманаў, ці хто гэта быў, хто абзываў таксама мяне ідэйным нашчадкам Вільгельма Кубы. Ну, гэта такая іх рыторыка, яна заўсёды была, але цяпер сапраўды падчас калі ўжо згадваў ты індекс ідэнтычнасці, там маніторычы дзяржаўныя медыа, я напрост заўважыў, як недзе у верасні пачалі проста адзін за адным з'яўляцца, як пад капірку зробленыя розныя артыкулы, якія фактычна розных пакоў, але ўсё роўна раскрывалі думку, што БЧБ калабаранты фашыстоўцы. І гэта адзін наратыў, і ён, канешне, досыць неэфектыўны, бо ён базуецца на маніпуляцыі, на падтасоўкі фактаў, як ты слушна сказаў, фактаў то іх няма, і паказаць няма чаго ім хацелася асабліва. І канешне, ён з гэтага моцна абмежаваны, і таму можа вось толькі у дзяржаўных газетах надрукаваць, конечно, можна, іншая справа, наколькі ён уплывае, бо людзі бачаць, хто сёння сябе паводзіць на вуліцы, як фашысты, не пратэстоўцы, а міліцыя. І другі цікавы кейс, наратывы пачалі за які ўлада хапацца, гэта кейс гэтых выплат ветэранам. Бо сапраўды ў гэтым годзе памятаем, што гэтых выплат магло б не быць, калі б не схапіліся за гэта фонды салідарнасці, калі б не схапіліся людзі і не пачалі данаціць на зборы ветэранам. І па шчырасці, калі это толькі з'явілася, это было чыста асабістае пункт гледжання. У мяне гэта было прынамсі для мяне пад сумневам, бо я, напрыклад, ведаю, што ў нас жа фармальна па паперах да ветэранаў таксама, напрыклад, прыроўненыя тыя савецкія сілавікі, якія служылі недзе у НКВД у 50-е гады у Літве, лавілі лясных вартоў. Ну і па шчырасці, калі людзей называюць ветэранамі, мне няма ніякага душэўнага жадання іх падтрымліваць. Але з чыста такога палітычнага пункту гледжання агульная ідэя падтрымкі ветэранаў, гэта быў выдатны ход. Мы бачылі, як ён замабілізаваў грамадства, як он змобілізаваў усе медыа, соцсеткі, пра гэта пачалі пісаць. І ў выніку мы бачылі то, што ўлада фактычна ў аўральным рэжыме, там нейкімі начнымі сменамі, там выходныя дні пачала пералічваць грошы ветэранам. І ў гэтым сэнсе мы бачым, як улада наўпрост пайшла за павесткай, якую ім навязалі апаненты, прычым фактычна пачала не проста выконваць, а перавыконваць патрабаванні, бо там, як памятаю, 5700 рублёў заплацілі ветэранам, для беларускіх пенсіянераў немалыя грошы. І ў гэтым сэнсе улада так ці іначай вымушана была адказваць, быць у слабой пазіцыі. Мне здаецца, гэта выдатны прыклад таго, як можна нават з нейкіх не самых добрых навінаў, недобрых находаў, але можна перахопліваць усю гэтую аджэнду і навязваць уладзе сваю повестку. Гэта вельмі важна, і гэта прыклад, мне здаецца, трэба усім, хто хоча прасоўваць свае беларускія ідэі, з гэтым прыкладзе вучыцца і бачыць, як інфанаходы трэба выкарыстоўваць сабе на карысць. На заканчэнне вось гэтай часткі нашай размовы ўсё ж такі, як табе падаецца, ці атрымаецца у ідэолагаў, у прапагандыстаў перакінуць вось гэтую метку фашыстаў на ўсіх апанентаў улады і ўсіх, хто прыняў бел-чырвона-белы сцяг? Ну, мне здаецца, агулам гэта, як звышмэта, гэта немагчыма, бо фактычна ў сённяшняй сітуацыі так ці іначай апаненты ўлады, гэта так ці іначай большасць людзей. І нават калі большасць яшчэ па спаданнях, калі не большасць гатовая прызнаць чырвона-белы сцяг дзяржаўным, але є ж вялікая мяжа, ты можаш лічыць чырвона-белы не дзяржаўным, але гэта не значыць, што адразу фашыстоўскім. Ёсць шмат рознага. І як, напрыклад, так мне падалося, то падчас пратэстаў мы бачылі, што беларусы проста ведаюць, што калі ты хочаш пратэставаць на вуліцы, то гэта робіцца пад чырвона-белым сцягам. Можа, людзі не асабліва рэфлексавалі пра ягоную гісторыю, нейкія дэталі, яны проста ведаюць, што гэта сцяг пратэста.
зноў-такі добра гэта ці дрэнна, але гэта той імідж, які можа ў значнай часткі грамадства склаўся. І таму, конечно, растлумачыць ім, што ўсе дваравыя канцэрты, святы, якія яны рабілі па вечарах са сваімі суседзямі, што гэта ўсё было фашызм, тут, конечно, у гэтым пераканаць людзей вельмі сумнеўна. І фактычна гэта хутчэй працуе на рассяленне грамадства і на тое, каб той невялікі, але ўсё ж такі па розных ацэнках розны адсотак, 10, 15, 20, які ёсць у прыхільнікаў Лукашэнкі, каб гэты электарат быў значна моцна, калі не мабілізаваны, то прынамсі антаганізаваны. То бок, каб гэтыя прыхільнікі Лукашэнкі зусім уже абмяжоўваліся ад усіх іншых людзей у грамадстве, і каб, можна, калі іх лічылі калі не фашыстамі, то нечым падобным. В гэтым сэнсе гэта ўсё працуе не столькі на пераконванне грамадства, колькі на яго на раскол. І як на мне, то гэта вельмі сумна, бо раскол грамадства гэта дрэнная рэч без адносна палітычных рэалій. Але наколькі ўсё ж таки вось вяртаючыся да 9 траўня, да дня перамогі, наколькі атрымаецца у ідэолагаў, хоць яны і круцяць вось гэтую тэму як могуць на чале з Лукашэнкам, зрабіць дзяржаўнай ідэалогіяй саму гэтую тэму перамогі? Тэма перамогі, яна, як мне здаецца, тут праблема ў тым, што яе чапляюць ідэалогіі не таму, што ў ёй ёсць нейкі сэнс, а просто таму, што не знайшлі нічога лепшага. Як Лукашенко сам неаднаразова казаў, што спрабавалі яму прыносіць розныя канцэпцыі, але нічога яму не зайшло, таму што ідэалогія так вось штучна не ствараецца. А мы бачым, як не мне табе распавядаць, як за нацыянальную ідэю Беларусі прызнаюць экстрэмізмам. І ў гэтым сэнсе, канешне, застаецца вось толькі чапляцца за гэтыя ваенныя міфы. Але, канешне, на ідэалогію гэта, асабліва не цягне, бо збольшага калі вось не ўдавацца нейкі там у тонкія дэталі, але збольшага у беларускім грамадстве ёсць кансэнсус, што, безумоўна, перамога ў другой сусветнай вайне гэта важна, так бы мовіць, ветэранам рэспект, і мусім падтрымліваць, дату мусім памятаць, але з гэтага аніяк не вынікае, што мы мусім рабіць тут і цяпер. Бо, безумоўна, як частка ідэалогіі, адказ на пытанне, хто мы, адкуль, кім з'яўляемся, безумоўна, так ці іначай у беларускім грамадстве, у ягоных думках, так, тэма вайны так ці іначай усплывае, яна ёсць, але гэта толькі частка. Гэта не дае ніякіх адказаў на тое, хто мы цяпер і куды мы ідзем у будучыню. І окей, мы там нашчадкі ветэранаў, добра, гэта падтрымка ветэранаў, а далей што? А як нам будаваць эканоміку, як нам будаваць дзяржаву? І вось пра гэта ўсё тэма вайны аніякіх адказаў не дае, і таму, мне здаецца, яна проста, як і ейны патэнцыял ідэалагічны, ён вельмі абмежаваны, і ўлады спрабуюць вось маленькую частку ідэалогіі нацягнуць на ўсё, просто за неіменнем нейкіх лепшых варыянтаў і думак. Ну так, сапраўды, штучна ўзяць і нацягнуць нейкую там саву на глобусы, падсунуць нам эрзац ідэалогію. Гэта, канешне, вельмі складана, так не робіцца, але спрабуюць дастаткова толькі паглядзець, як паспрабавалі перахапіць ініцыятыву і зрабіць праграму пра пошук нацыянальнай ідэі на СТБ, сабралі там экспертаў і па выніку прыйшлі да адзінай думкі про тое, што ўся наша нацыянальная ідэя ў чырвона-зялёным сцягу, гербе гэтым вось што існуе, і яшчэ там нешта вот такога кшталту. Але давай пра ідэнтычнасць ўсё ж такі падзеі вось другой паловы 2020 года яны адзначыліся не толькі масавымі пратэстамі, але і ростам нацыянальнай ідэнтычнасці і свядомасці. Як это выяўлялася? Глядзі, сапраўды, можа, крыху распавяду пра сам прадукт. Індекс ідэнтычнасці – гэта пілотны выпуск аналітычнага прадукта Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў, дзе мы паспрабавалі ўзяцца, безумоўна, за вельмі складаную рэч, каб вымерыць тыя так ці іначай змены, якія з ідэнтычнасцю адбываюцца. Бо гэта фактычна нарадзілася з таго, як я назіраў за працэсамі што да ідэнтычнасці ў апошнія гады, і напрост бачыў, што вось тут ўсё я відавочна, калі вось назіраю штодня, моніторы, я бачу, што вось тут, безумоўна, ёсць рост, напрыклад, там рост увагі бізнеса да пытання ідэнтычнасці за мінулыя 5 год. Але я гэта бачу агульна, але цяжка вымерыць канкрэтна, у якіх перыяд болей, у які меней, з якімі падзеямі больш звязаны, з якімі меней.
І каб все гэта так ці іначай хоць крышачку выбраць, была ідэя, каб стварыць прадукт, дзе б мы ўсё ж таки рэгулярна адсочвалі тыя з'явы, падзеі, заявы, якія ідэнтычнасці тычацца, якія так ці іначай узмацняюць і наадварот. І тут зноў-таки яшчэ одно вельмі важнае паясненне, што безумоўна, ідэнтычнасць – гэта рэч вельмі, зноў-таки, не табе распавядаць, як аўтару кнігі, наколькі яна вельмі складаная, і вельмі розныя людзі, вельмі розныя рэчы ў ідэнтычнасць укладаюць. І для кагосьці быць беларусам – гэта размаўляць па-беларуску, для кагосьці быць беларусам – гэта фізычна там жыць у Менску, ці наадварот фізычна жыць у вёске, для кагосьці ягоная ідэнтычнасць – гэта была, напрыклад, павага да гендернай роўнасці, павага да правоў меншасцяў, для кагосьці нешта яшчэ, і вельмі розныя людзі, вельмі розныя ў гэта ўкладаюць. Плюс ёсць, напрыклад, вельмі спрэчныя тэмы, там нехта кажа, што ён, як спартовыя фанаты, напрыклад, якія былі, возьмем сітуацыю, напрыклад, 2-3 гады таму, якія на нейкія спартовыя матчы прыходзілі з чырвона-зялёным сцягам, яны прыходзілі, калі б спытаць, так яны б сказалі, яны не за Лукашэнку прыйшлі. Не, яны гэты сцяг бяруць, таму што для іх гэта частка ідэнтычнасці. І сыходзячы ўсё гэтага, мы паспрабавалі зрабіць некую вельмі такую базовую мадэль, якая утрымлівала некалькі фактараў. Мы сходзім з таго, што, напрыклад, калі чалавек указвае павагу беларускай мове, гэта умацовая ідэнтычнасць. Гэта не значыць, што ў любым іншым выпадку не умацовая, не, можа быць па-рознаму, але калі ён выказвае за беларускай мовы, то гэта дакладна не супраць беларускай ідэнтычнасці. І мы адбіралі з некалькіх фактаў, калі, напрыклад, павага да сувязі з сваімі мясцінамі, сваімі каранямі, павага да сваёй гісторыі і гэтак далей. І вось некалькі такіх пунктаў, якія мы ўкладалі ў базавую нарматыўную мадэль ідэнтычнасці, дзякуючы якой мы увогуле адсочвалі нейкія працэсы і змены. І гэта мадэль, гэта нейкі, там, ведаю, ідэальны нацыяналістычны беларус, які размаўляе па-беларуску і толькі пра беларускую гісторыю. А гэта проста тыя фактары, якія дазваляюць гэтыя змены больш-менш канкрэтна адсочваць. І надалей мы глядзелі на тыя публічныя падзеі альбо публічныя заявы, і зноў-таки там па-рознаму ранжыравалі, уже поўную версію можна у нас на сайце пачытаць, як мы прысвоілі розныя гэтыя балы, сыходзячы з таго, ну, напрыклад, заяву зрабіў гэта нейкі мясцовы чыноўнік з выканкама, ці гэта заяву зрабіў лідар краіны, ці, напрыклад, там лідарка краіны Новабрада. Фактычна сыходзілі з таго, што розныя заявы, розныя падзеі маюць розны ўплыў на грамадства. І такім чынам, каб вважаю, што за гэта доўгі метадолагічны ўступ, але просто я ведаю, што ўжо некаторыя людзі, калі бывае, метадологію не ўчыталіся, ўжо пачынаюць нейкія прыдумкі рабіць пра індекс, што тут нейкі там расава правільны прадукт збіраем. Дык вось у індексе фактычна мы пабачылі тыя тэндэнцыі, тыя наратывы, з якіх асноўна складаюцца ўнёсак у ідэнтычнасць і трох актораў. Гэта дзяржава, грамадства і бізнес. Адпаведна змаглі з дапамогай колькасных паказчыкаў так ці іначай гэта вымерыць, як мы маглі казаць, хто зрабіў для ідэнтычнасці болей. Дарэчы, цікавы такі момант. Адна справа грамадства, і сапраўды ось падзеі восені 2020 года паказалі, што грамадства раптам зацікавілася сваёй гісторыяй, сваёй культурай, беларускасцю, увогуле сваёй краінай, уже там не кажучы там пра сваіх суседзяў. Можа быць пазней пра вот гэта як грамадства прасоўвае, развівае ідэнтычнасць, а дзяржава, наколькі яна ўсё ж таки сучасная, вось існуючая цяпер беларуская дзяржава зацікаўленая ў развіцці і пашырэнні вось нацыянальнай ідэнтычнасці. Сапраўды, а таксама адна з нашых мэтаў гэта было зрабіць некую сістэму больш-менш аб'ектыўных паказчыкаў, бо калі казаць на такім чыста эмацыянальным узроўні ўспрыцця, то хочацца сказаць, што за апошні год дзяржава нічога не зрабіла для ідэнтычнасці, толькі нішла, быў толькі негатыў. Але гэта цалкам эмацыйна зразумела. Але калі глядзець па аб'ектыўных паказчыках, мы таксама маніторылі дзейнасць розную, якая адбывалася таксама і не толькі ў Мінску, не толькі ў рэгіёнах, і не толькі на высокіх пасадах. І сыходзячы з гэтага я сфармуляваў так, што дзяржава агулам-то зацікаўленая ў умацаванні некай ідэнтычнасці як падмурка незалежнасці. Гэта тое, што звычайна ва ўладных наратывах сустракаецца.
Але пры гэтым дзяржава зацікаўлена ў тым, каб гэта ідэнтычнасць была вельмі моцна абмежаваная і каб гэта ідэнтычнасць заставалася сугуба лакальнай. Тут фактычна можна казаць пра тое, што дзяржава прасоўвае наратыў тутэйшасці. Дзяржава зацікаўленая, каб людзі любілі там сваю вёску, свой край, але крый Божа, каб гэта не прыводзіла да некага агульнанацыянальнага ўздыма, агульнанацыянальнай мабілізацыі, адчування сабе нацыі з гераічным мінулым, нацыі з сувязямі з суседнімі краінамі, у тым ліку еўрапейскімі. І, тым болей, каб не было некай там цікаўнасці, павагі да беларускай гістарычнай сімволікі. І з-за гэтага усе тыя актыўнасці, якія дзяржава робіць, яны моцна абмежаваныя і моцна абмежаваны уплыў. І дзяржава сама сабе з палітычных матываў, ствараючы гэтыя абмежавальныя бар'еры, яна не можа за іх выходзіць. З-за гэтага ўся эта актыўнасць, яна, па-першае, такая ідэнтычнасць толькі рэгіянальная, у гэтым сэнсе такая рэгіяналізацыя можа прасоўваць. І часам гэтыя ўсе актыўнасці дзяржаўныя, яны досыць рутынныя, только адбываюцца нейкія святы, нейкія канцэрты, нейкія актыўнасці, нейкія выставы, дзе ў рэгіёнах, і фактычна адбываюцца не самыя благія рэчы, там, дзе згадваецца пра мясцовую гісторыю, пра беларускую культуру, беларускую мову, там можа быць беларускія там адзенне, беларускія стравы. І агулам гэта ўсё добрыя ўнёскі, немагчыма сказаць, што гэта дрэнна. Але, умоўна кажучы, там прасоўваюцца збольшага ўсё ж такі гэта беларускае адчуванне сваёй беларускасці, а не, умоўна кажучы, там расійскасці, савецкасці ці панславізму. Але, тым не меней, гэта ўсё за палітычных абмежаванняў, як я кажу, яно мае досыць абмежаваны ўплыў, і дзяржава фактычна не проста не можа выходзіць на большы ўзровень, а яна яшчэ і тармозіць актыўнасць грамадскіх актараў. Ці можна сказаць, што гэта тутэйшасць на такім узроўні, маецца на ўвазе, калі я прыгадваю гісторыю, калі у аднаго так быў камандзіроўцы недзе там у далёкіх вёсках, і дзед так добра гаварыў па-беларуску, я кажу: ой, вы так добра гаворыце па-беларуску, беларус. Ён кажа: не, які беларус, я тутэйшы. Конечно, гэта яшчэ фактычна яшчэ часоў купала, мы ж тое самае назіраем, калі людзі не ідэнтыфікуюць сабе як нешта больш. І, конечно, для дзяржавы так, это карысна, ён тутэйшы, ён туды не будзе аб'ядноўвацца з іншымі беларусамі, з іншых рэгіёнаў і імкнуцца да нейкіх агульнаграмадскіх мэтаў, напрыклад, каб мяняць уладу. Каб ён адчуваў сабе толькі нейкім мясцовым, каб ён цікавіўся толькі мясцовымі праблемамі, а то, што вышэйшае, даваў на гэты ж самы вышэйшы ўзровень. І таму этот наратыў тутэйшасці, ён для ўлады падаецца карысным, але мы без гісторыі толком разумеем, наколькі гэты наратыў небяспечны, бо тутэйшым сабе тады можна адпаведна адчуваць у любой дзяржаве, тутэйшы ў Беларусі, тутэйшы ў Польшы, у Расіі ўсё роўна тутэйшы. І таму для ўмацавання ідэнтычнасці гэта, конечно, такая вельмі небяспечная рэч, якая нясе ў сабе рызыкі. Калі параўноўваць з бачаннем нацыянальнай ідэнтычнасці дзяржавы і якое зараз з'явілася это бачанне ў беларускага грамадства. Вось дзяржава на першым месцы тутэйшасць, а беларускае грамадства да якой высновы прыходзіць? Калі параўноўваць вынікі ўнёска дзяржавы і грамадства, то там фактычна колькасны паказчык адрозніваецца ў 7-8 разоў. Настолькі ўнёсак грамадства больше. І гэта звязана з тым, што, безумоўна, конечно, тут наш першы пілотны выпуск індекса ахоплівае падзеі са жніўня па кастрычнік 2020 года. І, конечно, гэта падзеі такія вельмі віруючыя, насайтворчыя. Мы бачылі сапраўды ўсе агульны нацыянальны ўздым, і шмат хто увогуле, хтось можа упершыню, хтось можа не, але адчуў сабе не толькі індывідуальна беларусам, што я сам беларус, але адчуў сабе беларусам як калектыўна. Адчуванне, што не толькі я беларус, але і іншыя людзі вакол мяне таксама беларусы, і мы разам з імі ўтвараем некую калектыўную супольнасць, якая можа калектыўна дзейнічаць. І, конечно, гэты грамадскі ўздым, ён суправаджаўся, як мы ўсе выдатна памятаем, просто неверагоднымі прыкладамі грамадскай салідарнасці, якая праяўлялася там і ў нейкіх сімвалічных рэчах, і ў нейкіх там нават дробязях, калі просто людзі адзін адному былі гатовыя дапамагаць там ва ўсім, як людзі гатовыя там тую ж ваду на тыя ж мітынгі. Кожны рабіў нейкі свой маленькі ўнёсак у нейкая агульна грамадская справу.
І тому недарма гэта шмат хто называў і нават нараджэннем нацыі. Я б, можа, не сказаў, што нараджэнне, але нейкі вельмі важны такі праходны праломны этап. І гэта тое, што беларускае грамадства ўжо не забраць. І нават калі не дасягнутыя яшчэ тыя палітычныя мэты, уласна, палітычныя, якія былі у падзею тых месяцаў. Але вось гэта адчуванне сабе моцным грамадствам, гэта тое, што, канешне, не забываецца. Ну і, безумоўна, ёсць рэч сімвалічная, гэта тое пашырэнне выкарыстання чырвона-белых сцягоў, як сцяг з сцягам палітычнай пазіцыі стаў сцягам агульнаграмадскім, як былі зроблены ўсе гэтыя чырвона-белыя сцягі рэгіёнаў лакальных чатаў. І, дарэчы, вось гэтае стварэнне лакальных чатаў, гэта таксама было важным як адчуванне сваёй сувязі з мясцовай супольнасцю. Прычым, мы бачым адрозненне ад наратыва той жа тутэйшасці, бо ў наратыве тутэйшасці, вось гэты, як ты прыгадаў зараз дзед, ён адчувае сабе тутэйшым, але гэта тутэйшасці без усялякай сувязі з чымсьці большым. Тут наадварот, так людзі сабе адчуваюць жыхарамі там, я ведаю, Каменнай Горкі, Шарыкаў, Ласмалоўкі, чаго угодна, прытанне ўсім суседзям Ласмалоўкі. Але яшчэ гэтыя людзі пры гэтым адчуваюць сабе часткай агульна-беларускага, агульнанацыянальнага движа. І таму гэта ў адрозненне ад тутэйшасці, гэта будаванне мясцовых супольнасцяў, таму наадварот гэта вельмі на карысць нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну і, канешне, апошняе, што ўсе гэтыя грамадскія падзеі, яны былі моцна падтрыманыя вельмі рознымі асобамі, якіх можна коротко назваць селебрыці, і ў Беларусі, і за межамі Беларусі. І часам досыць падобныя словы нам адказалі там і доктор філасофіі, і інстаграм-мадэлька. І паколькі ўсе гэта вядомыя асобы, яны былі досыць, нават вельмі актыўныя часы, яны былі асцярожныя шчодо палітычных выказванняў. Таму, звычайна, селебрыці яны не казалі, што там выпусцяць таго-то, ці там выйграў той кандыдат. А звычайна селебрыці казалі пра тое, што нагулам супраць гвалта, і, па-другое, былі шчодрымі на кампліменты беларускаму народу, які ён неверагодны, які ён класны, якія беларусы крутыя. І, напэўна, вось такое завяршэнне адзін з канкрэтных вынікаў гэтага працэса, напрыклад, тое, як я заўважыў, калі там беларусы просто дзесяцігоддзямі змагаліся за тое, каб у Расіі іх называлі, не казалі, вось гэта Беларусія абразлівая. І нават калі там самыя добрыя расійскія ліберальныя дзеячы ўсё роўна на гэтым моманце пачыналі захвасаць і казаць, не, вот так надо, Беларусія, никак иначе. І як просто за гэтыя месяцы, як гэта змянілася, і як шмат якія расійскія вядомыя асобы і медыа пачалі не просто пісаць Беларусь, а і выкарыстоўваць чырвона-белыя сцягі, просто адразу скокнули просто ступеньку на гэтай лесвіцы. І ў гэтым сэнсе гэта паказвае просто тое, як нават звонку бачна і ілюстроўваецца вось гэты нацыятворчы працэс, які адбываўся ў Беларусі. Ну і на завяршэнне ўсё ж таки вось мы бачым такое, нягледзячы на тое, што разуменне неабходнасці росту, ўзмацнення, пашырэння нацыянальнай ідэнтычнасці ёсць і з боку дзяржавы, і з боку беларускага грамадства, але пэўныя вось такія палітычная сітуацыя вымушае супрацьстаяць гэтаму вот бачанню дзяржаўнаму і грамадскаму. Хто пераможа? Пераможам, канешне, мы, пераможам грамадства, то такія пытанні. Гэта вельмі лёгкае пытанне. Мне здаецца, пытанне не ў тым, хто пераможа, пытанне толькі ў тым, калі, бо па шчырасці пабачыць нейкія стратэгічныя перспектывы у цяперашняй лукашэнкаўскай мадэлі, падобна, што і сам Лукашенко іх не бачыць, і сам ён заўсёды кажа, пачынае казаць пра транзіты, паведамляць нейкія схемы, як можа быць далей. Веры ў тое, што цяперашняя сістэма можа пратрымацца, не ведаю, 100 года стаяць надалей, ведаю, як камуністычны Кітай, то гэта фактычна немагчыма, і гэтага асабліва не уяўляе ніхто. Пытанне ў тым, у якім кірунку, як будуць змены і як хутка, і наколькі грамадства будзе задаволены тымі зменамі ў працэсе, якія будуць адбывацца. І вось гэта сапраўды пытанне як кажуць, на $1 мільён. Але сам факт перамогі грамадства ўвогуле, большасць грамадства стратэгічна, яна непазбежна пераможа. Таму так, але гэты працэс можа быць і цяжкі, з выпрабаваннямі, але як не бачым, палітычнай перамогі гэта далёка не ўсё. Палітычнай перамогу гэта толькі частка агульнага працэса. У гэтым працэсе таксама ёсць і пытанні ідэнтычнасці,
і мы якраз спрабавалі ў нашым даследаванні паказаць, наколькі гэтая рэч не з'яўляецца нейкай такой, як можна сказаць, пабочнай актыўнасцю. Не, а гэта ўсё ж такі адзін з, можа, і асноўных чыннікаў і вынікаў таго працэса, які мы бачылі. Ну што ж, сапраўды пытанне на $1 мільён самае сакральнае пытанне калі, але ўжо сам факт таго, што беларускае грамадства усвядоміла неабходнасць пашырэння росту, узмацнення сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці ўжо радуе. Дзякуй вялікі. Вадзім Мажэйка, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй, Зміцер.